Адкінуў і зламаў не зможа. Разгневаўся ты, але вярніся да нас. Ты ўскарыхнуў зямлю, развіў яе веліч, разламаў яе. Короче, молодец, все в порядке, все в порядке. Ты это все допоешь, и я тебе играю. И начинаешь Оливию сразу, хорошо? Сразу не. Сразу, не уходя. Добра? Все, молодец, все получится. Я буду громко. У сестры Ага. будет Текст. Текст будет там лежать, вот такая книжка. Там книжка, с книжки будешь петь. Она будет открыта? Да, будешь читание первое читать. Ну, читание прочитают, а потом ты идешь писать петь, потом она будет открыта. Вот так, как здесь. Хорошо? Ну все. Сённяшні дзень Бог падараваў, Бог падараваў. Узрадуемся, узрадуемся і суцешымся ў ім, і суцешымся ў ім. Сённяшні дзень Бог падараваў, узрадуемся і суцешымся ў ім. Сённяшні дзень Бог падараваў. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен. Пан з вамі. І з духам Тваім. Пан моц свайго народу, збаўчая абарона памазанніка свайго. Збаў народ Твой, Пане, благаславі спадчыну Тваю і кіруй ёю вечна. Гэтымі словамі антыфону на ўваход распачынаем наш удзел у святой імшы, падчас якой я малюся за памерлага Казіміра Заблоцкага ў 18-ю гадавіну ад яго смерці, просячы добрага Бога аб міласэрнасці, аб вечнае жыццё ў валадарстве нябесным для памерлага. У хвіліне цішыні прадставім Пану Богу ўсе тыя нашы інтэнцыі, з якімі сёння прыходзім да Божага алтара. А каб годна ўзяць удзел у найсвяцейшай ахвяры, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне для Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Усемагутны Божа, учыні, каб мы заўсёды шанавалі і любілі імя Тваё святое, бо Ты ніколі не пакідаеш без апекі тых, каго атуляеш сваёй айцоўскай любоўю. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амен. Чытанне другой кнігі Валадарстваў. У тыя дні. Сальманазар, кароль асірыйскі, прайшоў па ўсёй зямлі і прыбыў да Самарыі і трымаў яе ў аблозе 3 гады. У дзевяты год панавання Осіі здабыў кароль асірыйскі Самарыю і выгнаў ізраільцянаў у Асірыю і пасяліў іх у Халаху і Хаворы каля ракі Газан і ў гарадах медыйскіх. Сталася так, калі пачалі грашыць сыны Ізраэля перад Панам, сваім Богам, які вывеў іх з зямлі егіпецкай, з-пад рукі фараона, караля егіпецкага. І пачалі яны ушаноўваць чужых багоў і паступалі паводле звычаяў тых народаў, якіх Пан прагнаў ад аблічча сыноў Ізраэля, і як каралі Ізраэля паступалі яны. Аднак Пан перасцерагаў Ізраэль і Юду праз усіх прарокаў сваіх, праз кожнага празорцу, кажучы: «Адвярніцеся ад нягодных шляхоў вашых і захоўвайце запаведзі мае, пастановы мае паводле ўсяго закону, які даручыў я айцам вашым і якія даў вам праз слугаў маіх, прарокаў». Але яны не слухаліся і зрабілі цвёрдым свой карак, як карак айцоў іхніх, якія не верылі ў Пана, свайго Бога, і пагарджалі пастановамі яго і запаветам, які заключыў ён з айцамі іхнімі, і сведчаннямі ягонымі, якімі ён перасцерагаў іх. І разгневаўся моцна Пан на Ізраэль і адкінуў іх ад аблічча свайго. Не засталося нікога, акрамя пакалення Юды. Гэта слова Божае. Богу. Збаў сваёй правіцай і пачуй нас, Пане. Правіцай і пачуй нас, Пане, збаў сваёй правіцай і пачуй нас, Пане. Ты нас адкінуў і зламаў нас, Божа. Разгневаўся ты, але вярніся да нас. Ты ўскалыхнуў зямлю, разбіў яе велічы, разломы яе, бо яна хістаецца. Ты даў народу свайму убачыць цяжкое, напаіў віном галавакружэння. Збаў сваёй правіцай і пачуй нас, Пане. Ці не ты, Божа, нас адкінуў і не выходзіш, Божа, з нашымі войскамі? Спашлі нам дапамогу ва ўціску, бо падтрымка чалавечная марная. Збаў сваёй правіцай і пачуй нас, Пане. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Жывое Слова Божае і дзейснае, здольнае судзіць думку і намеры сэрца. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вамі. З духам Тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Мацвея. Хвала Табе, Пане. У той час Езус сказаў сваім вучням: «Не судзіце, каб вас не судзілі. Бо якім судом вы судзіце, такім і вас асудзяць, і якою мераю мераеце, такою і вам адмераць. Чаму бачыш шчэпку ў воку брата свайго, а бервяна у сваім воку не заўважаеш? Або як скажаш брату свайму: «Дазволь мне выняць шчэпку з вока твайго», калі ў тваім воку бервяно? Крывадушны, спачатку выкіне бервяно з вока свайго, і тады убачыш, як выняць шчэпку з вока брата твайго. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Похвалёны Иисус Христос. На векі вечныя. Амэн. Так непривычно, даже в воскресенье вас меньше, наверное, было на 12. Каникулы начались, да? Хорошее время каникул? Ну, еще и погода такая классная вообще. Солнышко, лето, погода классная. Супер. Сегодня начались такие каникулы с Богом, да, тут при костеле для вас, дорогие дети. И таким важным пунктом программы этих каникул с Богом является Святая Мша, литургия, в которой теперь участвуем. Первая часть Святой Мши называется литургия Слова. Можем так, если посмотреть, видим алтарь Божьего Слова. Сейчас проповедь закончится, прочитаем еще молитву верных, и потом будет литургия жертвоприношения, да? Жертвенник алтаря. И вот сегодня мы слушали Божье Слово. Внимательно его слушали? Внимательно или нет? Кто внимательно слушал Божье Слово сегодня, хотя бы хоть что-то с этого слова помнит, то поднимите, пожалуйста, руку. О, что по второму кругу будем читать? Про что сегодня в Евангелии Иисус про что говорит? Два такие особенные слова. Ну, как ты будешь относиться к другому, так и к тебе. Хорошо, это такое золотое правило по жизни. А вот, может, вы мне объясните. Я вот прочитал Евангелие, и в Евангелии два таких слова, да? Бервяно и щепка. Что это обозначают, эти слова? Кто мне пояснит? Щепка, что такое? Не прищепка, а щепка. Ну, кто мне подскажет? Что? Кусочек древесины. Маленький кусочек древесины. Хорошо. А что такое бервяно? Ну, это большое бревно, скажем, такое полено нормальное такое. Так что печку можно было одним поленом так протопить, зимой прям, чтобы было хорошо. И вот представьте, сегодня Иисус говорит людям, что ты осуждаешь ближнего, говоришь ему: «Достань вот эту щепку», этот маленький кусочек, можно сказать, такую древесную какую-то такую пылинку из глаза, ты у него это видишь, ты ему говоришь: «Достань вот это», а у себя не видишь в глазу такое здоровенное полено. Это, скажем, такой образ такой, да, но Иисус говорит именно о том, что в нас, людях, есть что-то такое, что мы замечаем лучше у другого. Я даже, вот когда мы идем, мы ж наверняка видим, что вокруг нас, да? Но выходя, условно, куда-то на улицу, допустим, когда выходили сегодня, шли в костел, то наверняка каждый из вас что сделал? Посмотрел куда? Куда посмотрел? Подсказка: отражение наше. В чем? В зеркало, да? И в зеркале мы увидели, какие мы. Где-то, может, надо было поправить прическу, где-то, может, забыли, не знаю, кепку, потому что солнце светит. И мы, скажем, наш образ доработали и потом пошли в костел, да? Сегодня вот на эти каникулы. Дорогие, что-то похожее Иисус говорит, что мы не должны осуждать ближнего. Мы сначала должны посмотреть на себя. Зачастую мы имеем тоже какие-то слабости, умеем делать замечания другому человеку: а ты вот такой, а ты сякой, ты там постоянно где-то косячишь, ты постоянно опаздываешь. А ты не вовремя приходишь, а ты постоянно домашние задания не делаешь, а ты не умеешь делиться. И вот так вот умеем замечать ошибки, какие-то косяки другого человека. Иисус говорит нам сегодня о том, чтобы мы научились в первую очередь смотреть и замечать и исправлять свои ошибки. Для того, чтобы стать лучше, добрее, чтобы эту гордость в себе уничтожать, а с любовью смотреть на другого человека. И вторая очень важная вещь, что никто не является судьей для другого человека. Бог нас будет судить за наши поступки, за наши слова, за нашу жизнь. Другой человек не является судьей. Мы не являемся судьями для другого человека. Поэтому, как уже сказали, в начале такое хорошее золотое правило: как мы хотим, чтобы к нам люди относились, а наверняка хотим в свой адрес и доброты, и любви, и прощения, то мы уже должны так жить. Мы должны уже так поступать, не ждать. Поэтому желаю и себе, и вам, чтобы мы не были судьями для других людей, чтобы мы научились именно доставать вот это бервяно со своего глаза, свои ошибки решать, исправляться и с любовью помогать тоже людям вставать на правильный путь. Аминь. Да Бога, які у бясконцай дабрыні прабачае нам грахі, скіруем нашыя просьбы. Молімся за Касцёл, каб Божае Слова, якое ён абвяшчае, было ў ім жывым і дзейсным. Цябе просім. Молімся за народы свету, каб яны жылі ў супакоі, згодзе і ўзаемнай дапамозе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, якія судзяць і абгаворваюць іншых, каб яны перамяніліся і пазналі праўду. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за несправядліва засуджаных людзей, каб яны дачакаліся апраўдання. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашых блізкіх памерлых падчас гэтай святой імшы, асабліва за памерлага Казіміра Заблоцкага 18 гадавіну ад яго смерці, каб радаваўся ў небе разам з уваскрослым Хрыстом. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас тут сабраных, каб мы нікога не судзілі ні словам, ні думкай. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Усемагутны і міласэрны Божа, ласкава прымі нашыя пакорныя просьбы і вылечы нас ад схільнасці да асуджэння праз Хрыста Пана нашага. Амен. Нумар 3. Табе ахвярую, Пане мой, усё маё жыццё, і цяпер я Твой назаўсёды. Гэта маё сэрца, паглядзі, Ты любоў моя адзіная. Табе ахвярую, Пане мой, усё маё жыццё, і цяпер я Твой назаўсёды. Гэта маё сэрца, паглядзі, Ты любоў моя адзіная. Табе ахвярую, Пане мой, усё маё жыццё, і цяпер я Твой назаўсёды. Гэта маё сэрца, паглядзі, Ты любоў моя адзіная. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Прымі, просім Цябе, Пане, гэтую ахвяру хвалы і уміласціўлення, учыні, каб, ачышчаныя моцаю яе, мы маглі ахвяраваць Табе шчырую любоў нашых сэрцаў праз Хрыста Пана нашага. Амен. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы, святы Ойча, заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку праз умілаванага Сына Твайго Езуса Хрыста. Ён Слова Тваё, праз якое Ты ўсё стварыў. Яго уцелаўлёнага Духа Святога і народжанага з Панны Марыі Ты паслаў нам як Збаўцу і Адкупіцеля. Ён, спаўняючы Тваю волю, набыў для Цябе народ святы, распрасцёр на крыжы свае рукі, каб смерць перамагчы і аб'явіць з мёртвых паўстанне. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе разам з імі, усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля, поўныя хвалы Тваёй. Хасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Хасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, ў еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амен. Молімся да Айца Нябеснага, так як нас навучыў Езус Хрыстус. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, І адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні нашы, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё Тваё валадарства валадарства і і моц. моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам», просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Пакой нам усім. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўленая душа мая. Пане добры, як хлеб, будзь праслаўлены паўсюдным Касцёлам, бо так бязмежна Ты палюбіў нас, бязмежна Ты палюбіў нас. Ты хлеб памножыў на пустыні, Божа, каб мы ў шляху да неба сілы мелі. Ты маннай стаў вандроўнікам галодным для тых, што вечна быць з табой хацелі. Пане добры, як хлеб, будзь праслаўлены паўсюдным Касцёлам, бо так бязмежна Ты палюбіў нас, бязмежна Ты палюбіў нас. Ты нас сваімі назавеш сябрамі, калі мы зробім, што Ты загадаў нам, што ж без Цябе ўчыніць мы можам, Пане, бо Ты для нас жыццё і спадзяванне. Пане добры, як хлеб, будзь праслаўлены паўсюдным Касцёлам, бо так бязмежна Ты палюбіў нас, бязмежна Ты палюбіў нас. Нумар 10. Езус ёсць тут, Езус ёсць тут, узнёсшы рукі, Бога праслаўляем, Езус ёсць тут, узнёсшы рукі, Бога праслаўляем, Езус. ёсць тут. Ён любіць нас. Ён любіць нас. Узнёсшы рукі, Бога праслаўляем. Ён любіць нас. Узнёсшы рукі, Бога праслаўляем. Ён любіць нас. Молімся. Пане наш Божа, Ты ўмацаваў нас найсвяцейшым Целам і Крывёю Твайго Сына. Просім Цябе, каб ахвяра, якую мы часта Табе складаем, была для нас задаткам вечнага збаўлення праз Хрыста Пана нашага. Амен. Дзякую ўсім за супольную малітву. З верай прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. І з духам Тваім. Няхай благаславіць вас Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амен. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. О, найсвяцейшая гостыя, вядзі нас да нябесных брам, трывожаць нас варожыя, успамажы нас, дай сілу нам, адзіны ў Тройцы Бог святы, Табе хвала ва ўсе вякі. Калі закончыцца наш шлях зямны, у валадарства сваё прымі. Амен. Кырие элейсон, Христе элейсон, Кырие элейсон, Христе, пачуй нас, Христе, выслухай нас, Христе, выслухай нас. Ойча з неба Божа, Сыне, Адкупіцель свету Божа, змілуйся над намі. Духу Святы Божа, Святая Тройца, адзіны Божа, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, Сына Айца Спрадвечнага, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, ва ўлонні Дзевы Маці Духам Святым створанае, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, са Словам Божым істотна з'яднанае, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, бязмежнай велічы, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, святыня Бога, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, сяліба Найвышэйшага, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, доме Божы, брама неба, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, палымнеючае вогнішча міласці, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, справядлівасці і любові скарбніца, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, дабрыні і любові поўнае, змілуйся. над намі, сэрца Езуса, усіх цнотаў глыбіня бяздонная, змілуйся над намі, сэрца Езуса, усялякай хвалы найдастойнейшае, змілуйся над намі, сэрца Езуса, валадар і з'яднанне усіх сэрцаў, змілуйся над намі, сэрца Езуса, у якім усе скарбы мудрасці і ўмеласці, змілуйся над намі, сэрца Езуса, у якім уся паўната боства, змілуйся над намі, сэрца Езуса, упадабанне Айца Нябеснага, змілуйся над намі, сэрца Езуса, з паўнаты якога мы ўсе атрымалі, змілуйся над намі, сэрца Езуса, прага адвечных вышыняў, змілуйся над намі, сэрца Езуса, цярплівай і вялікай міласэрнасці, змілуйся над намі, сэрца Езуса, шчодрае для ўсіх, хто да Цябе звяртаецца, змілуйся над намі, сэрца Езуса, крыніца жыцця і святасці, змілуйся над намі, сэрца Езуса, уміласціўленне за грахі нашыя, змілуйся над намі, сэрца Езуса, напоўненае знявагамі, змілуйся над намі, сэрца Езуса, злачынствамі нашымі змучанае, змілуйся над намі, сэрца Езуса, паслухмянае ажно да смерці, змілуйся над намі, сэрца Езуса, дзідай прабітае, змілуйся над намі, сэрца Езуса, крыніца усялякага суцяшэння, змілуйся над намі, сэрца Езуса, жыццё і уваскрашэнне нашае, змілуйся над намі, сэрца Езуса, супакой і паяднанне нашае, змілуйся над намі, сэрца Езуса, жывая ахвяра за грахі нашыя, змілуйся над намі, сэрца Езуса, збаўленне тых, хто на Цябе спадзяецца, змілуйся над намі, сэрца Езуса, надзея тых, хто ў Табе памірае, змілуйся над намі, сэрца Езуса, радасць усіх святых, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, даруй нам, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Езу ціхі і пакорны сэрцам, І ўчыні сэрцы нашы да Твайго падобнымі. Молімся, усемагутны вечны Божа, глянь на сэрца наймілейшага Сына Свайго, на хвалу і ахвяру, якую Ён складае Табе за нас грэшных. Змілуйся над тымі, хто просіць Тваёй міласэрнасці, і даруй ім у імя Сына Свайго Езуса Хрыста, які з Табой жыве і валадарыць на векі вечныя. Амен. О Езу, наймілейшы адкупіцель роду людскога, глянь на тых, хто пакорна схіляецца да падножжа Твайго алтара. Мы Твая ўласнасць і Табе належаць хочам. Сёння кожны з нас шчыра аддаецца найсвяцейшаму сэрцу Твайму, каб яшчэ больш з'яднацца з Табою. Многія зусім не ведаюць Цябе, многія адвярнуліся ад Цябе, пагарджаючы запаведзямі Тваімі. Змілуйся над аднымі і другімі, о Езу найласкавейшы, і прытулі ўсіх да святога сэрца Свайго. Валадаром будзь нам, о Езу, не толькі вернікам, якія ніколі не адступіліся ад Цябе, але і сынам марнатраўным, якія Цябе пакінулі. Дапамажы, каб як найхутчэй вярнуліся яны ў бацькоўскі дом і не згінулі ад нястачы і голаду. Будзь валадаром для тых, хто памылкова ці праз нязгоду адлучыўся ад Цябе, прывядзі іх да прыстанку праўды і адзінства веры, каб хутка настала адна аўчарня і адзін пастыр. Адары касцёл Твой бяспечнаю свабодаю, дай усім народам супакой і згоду. Учыні, каб на ўсёй зямлі ад краю да краю адзін узносіўся голас. Хвала Божаму сэрцу, праз якога прыйшло для нас збаўленне, яму хвала і пашана навекі. Амен. Гэты велічны сакрамент ушануйма шчыра ўсе, траціць моц старое права, бо ўжо новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе. Богу вечнаму Тройцы праслаўленне і хвала, і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, Даўцу вечнага святла. Амен. Молімся. Божа наш Ойча, асвяці наша сэрца святлом веры і распалі агнём любові, каб мы ў духу і праўдзе з усёй адданасцю праслаўлялі Хрыста, якога ў гэтым сакраменце ўшаноўваем як нашага Бога і Пана, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Амен. Слаўлю Пана ў кожным моманце, о хлебе наш жывы у сакраменце, о хлебе наш жывы у сакраменце. Слаўлю Пана ў кожным моманце, о хлебе наш жывы у сакраменце, о хлебе наш жывы у сакраменце. Слаўлю Пана ў кожным моманце, о хлебе наш жывы у сакраменце, о хлебе наш жывы у сакраменце. Ты найвышэйшы, ты найвышэйшы, ты найвышэйшы наш Бог. Цябе праслаўляем і псальмы спяваем, бо ты найвышэйшы наш Бог. Ты найвышэйшы, ты найвышэйшы, ты. Найвышэйшы наш Бог, Цябе праслаўляем і псальмы спяваем, бо Ты Найвышэйшы наш Бог. Анёл Панскі звеставаў Панне Марыі, і зачала ад Духа Святога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вось я, слуга Панская, няхай мне станецца паводле Твайго слова. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. А Слова сталася целам і пасялілася між намі. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вечны адпачынак дай яму, Пане, а святло вечнае няхай яму свеціць. Вечны адпачынак дай яму, Пане, а святло вечнае няхай яму свеціць. Вечны адпачынак дай ім, Пане, а святло вечнае няхай ім свеціць. Амэн.